грандыёзныя планы. Лукашенко сустрэўся з намеснікам старшыні Кітайскай Народнай Рэспублікі і прэзідэнтам Ганы. 12 гадзін працы замест 8. Працаўнікам камволю ставяць у прыклад Індыю. Разбуральная стыхія ў Віцебску праз ападкі падмыла грунт для шматпавярховіку. Жыхароў адсяляюць. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Сённяшні дзень дзяржаўныя медыа назвалі вялікім міжнародным. Лукашенко сустрэўся з намеснікам старшыні Кітайскай Народнай Рэспублікі і прэзідэнтам Ганы. Як прэзентуецца, сустрэчы павінны павялічваць беларускі экспарт у Азію і Афрыку, але дэклараваная ўсепагодная супраца ўжо давяла нашу краіну да мільярдных даўгоў. Якія яшчэ могуць быць перспектывы, высвятляў Зміцер Смак. Пакуль кітайскі госць на нямецкім аўце даехаў да беларускага палацу, чырвоны дыван зрабіўся такі вільготны, што літаральна хлюпаў пад нагамі чыноўнікаў. Сімвалічна, што перад гэтым візітам Лукашенко падпісаў дырэктыву о практычным напаўненні усепагоднага партнёрства з Кітаем. Чакалася, што канкрэтыка ў словах не абмяжуецца вадой за вокнамі. Всепогодное сотрудничество, и мы очень довольны, что в свое время Господь помог нам сориентироваться именно на Китайскую Народную Республику. Калі карыстацца рэлігіёзна-эканамічнай лексікай у Лукашэнкі, то хутчэй за ўсё гэта быў Будда, бо дапамог Гасподзь менавіта кітайцам. Гандаль паміж краінамі дэманструе грандыёзную прорву паміж беларускім экспартам у Кітай і іхным імпартам у Беларусь. І з кожным годам гэтая прорва толькі расце. Кітайцы прадаюць нам на 5,5 мільярдаў больш, чым купляюць. І праблема не толькі ў адмоўным сальда. У адрозненні ад заходніх еўрапейцаў, што пастаўляюць кітайцам тэхналогіі, Беларусь як каланіяльная краіна прадае ў Кітай сыравіну і ежу. І нават на калію, што складае асноўную частку беларускага экспорту, не можа значна зарабіць, бо праз санкцыі Лукашенко згубіў літоўскі порт. Тут ён у поўнай залежнасці ад Расіі, ад расійскіх бандытаў, ад расійскіх чыноўнікаў, а таксама ад расійскага канкурэнта Уралкалік, які таксама зарабляе. Заходнія санкцыі вялікім каменем ляглі і на аднайменны індустрыяльны парк пад Менскам. Стратнымі зрабіліся амаль усе прадпрыемствы, што будавалі з дапамогай Кітаю ў розных кутках Беларусі. І рэч тут нават не ў санкцыях, а ў няўдалых бізнес-планах. Напрыклад, найбольш знакавыя з даўгамі каля $1 мільярда цэментныя заводы ў Краснасельску, Крычаве, Касцюковічах, цэлюлозны камбінат у Светлагорску. Пры тым, што Беларусь набрала кітайскіх крэдытаў і цяпер вымушана іх выплачваць з вялікімі адсоткамі. В прошлом году председатель Си Цзиньпин 2 раза встречался с вами и наметили новый грандиозный план. Апошнім грандыёзным праектам партнёры назвалі нацыянальную біятэхналагічную карпарацыю, якая так і не выйшла на стабільны прыбытак і вымушана фактычна абслугоўваць сваёй працай кітайскія пазыкі. Нават Белджы, што абяцаў скарыць Еўропу з дапамогаю машыны камплектаў Джылі, цяпер цалкам залежыць ад расейцаў і дэманструе слабую эканоміку. Потому что калісьці Беларусі гэта быў такі, ведаеце, прыстанак на шляху да Еўропы, але зараз Беларусь гэта тупік. Таму нават вытворчасць беспілотнікаў, пра якія згадваюць беларускія чыноўнікі, ці іншых узбраенняў з дапамогай кітайцаў у Беларусі, выглядае сумнеўна. Сённяшнія беспілотныя апараты, якія вырабляюцца ў Расіі, вырабляюцца на 80% з кітайскіх камплектуючых. Таму самая ідэя, што некі прадукт можа быць выбудаваны ў Беларусі і пастаўляцца на расійскі рынок, яна не мае пад сабой эканамічных падстав. А вось паставіць беларускія трактары ў Гану, з прэзідэнтам якой сёння таксама сустрэўся Лукашенко, магчыма. Аднак атрымаць сур'ёзны прыбытак наўрад ці пагатоў жаданыя зліткі золата, якое дабываюць у гэтай афрыканскай краіне. Экспарт Беларусі ў Гану такі мізэрны, што выміраецца нават не ў 0,01%, а ў 1000%. Абсолютно не отвечает потенциалу. Праўда, ёсць у сяброў вялікая агульная рыса. І ў Беларусі, і ў Гане Кітай пабудаваў футбольныя стадыёны. Такія падарункі Пекін робіць усім слаба развітым краінам, што трапілі да яго ў эканамічную залежнасць. Калі Беларусь трапіла ў крэдытную кабалу, то Гана разлічылася з кітайскімі карпарацыямі залатымі руднікамі. Зміцер Смак, Белсат.
Расійскі мільярдэр Дмітрый Мазепін збіраецца цягам 2 гадоў пабудаваць у Беларусі новы завод на базе гомельскага хімічнага заводу. Прадпрыемства мае займацца выпускам водараспушчальных угнаенняў, якія выкарыстоўваюцца ў цяпліцах. Пра гэта бізнэсовец заявіў у эфіры дзяржаўнага беларускага тэлебачання. На мінулым тыдні з Мазепіным, ураджэнцам Менску, сустракаўся і заявіў, што, цытата, «заможны чалавек мусіць працаваць на сваю радзіму». Дмітрый Мазепін былы ўладальнік і генеральны дырэктар расійскага прадпрыемства «Уралхім», у складзе якога, між іншага, «Уралкалій». Апошні да 2013-го ўваходзіў у альянс з «Беларуськаліем». Прадукцыя экспартавалася праз беларускую калійную кампанію. Пасля таго, як Еўразвяз увёў у дачыненні бізнэсоўца санкцыі, ён скараціў сваю долю ва «Уралхіме» і адышоў ад кіравання. Адметна, што ў 2020-м, пасля жорсткага разгону мірных акцыяў пратэсту ў Беларусі, Мазепін публічна заклікаў спыніць гвалт. Неўзабаве пасля прымусовай пасадкі самалёта Ryanair у Менску Роман Пратасевіч, што быў на борце, сцвярджаў, неназваны канкурэнт Гуцырыева, звязаны з Уралкаліем, часткова фінансаваў тэлеграм-канал «Нехта» ў 2020-м. Сам Мазепін гэтую інфармацыю зняпраўджваў. Прайграем канкурэнцыю, бо работнікі працуюць недастаткова інтэнсіўна, а частку працоўнага часу марнуюць на папіванне гарбаты. Кіраўніца Камволю Таццяна Лугіна панаракала, што на прадпрыемстве павольна робяць тканіны. І ў прыклад прывяла прадзільнікаў з Індыі, што працуюць 12 гадзінаў на дзень. Ці ўдасца направіць праблемы на Камволі рукамі замежных работнікаў, высветлала Юлія Цяльпук. 8 працоўных гадзінаў плюс 45 хвілін абеду. Дарога туды і назад. Працаўнікі Камволю 10 гадзінаў па-за домам. На сям'ю і адпачынак часу застаецца няшмат. Кіраўніца прадпрыемства, якое робіць тканіны з поўсці, паставіла ў прыклад рабочых з Індыі, якія працуюць там больш інтэнсіўна і па 12 гадзінаў на дзень. Когда мы приходим на работу, мы сначала попьем чай, расскажем соседке, как мы заквасили капусту, а на работе как минимум хотя бы 8 часов надо работать. Интенсивность труда, конечно, желает лучшего. Заробкі таксама не самыя прывабныя. Напрыклад, прадзільнік зарабляе максімум 1800 рублёў, прэсавальнік валакна – 2500, аператар стрыгальнай машыны – 1300. Гэта значна ніжэй, чымся сярэдні заробак у сталіцы. У красавіку ён складаў амаль 3900 рублёў. Прадпрыемства мае таксама больш за 200 мільёнаў рублёў пазык і моцныя праблемы са збытам тканін. Зараз даволі лёгка абразіць беларускіх працоўных, таму што яны засталіся зусім бяспраўнымі пасля ліквідацыі ўсіх незалежных прафсаюзаў у 2022 годзе. Ну, у іх мары эксплуатаваць людзей, каб яны працавалі там і дзённа і ноччу, да, і сваёй працай забяспечвалі іх добрае, камфортнае жыццё. Таму што зараз там відавочна, што працоўных рук не хапае. Лукашенка шматкроць вінаваціў беларусаў, што дрэнна працуюць. Сёлета ён захапляўся ўзорам Паўночнай Карэі, дзе квітнее прымусовая праца за капейкі і выкарыстоўваецца дзіцячая. Но как они работают? Как они работают? И разговаривая с Ким Чен Ыном, я говорю, слушай, ты это понимаешь, что это дорого? Конечно, говорит, понимаю, но, говорит, у меня нет другого выхода. Лукашенка абавязаў чыноўнікаў запрашаць у Беларусь працоўных з афрыканскіх краінаў, Туркменістану, Узбекістану, Пакістану і гэтак далей. Ангажаваць у гэта паслоў і замацоўваць працаўнікоў за пэўным прадпрыемствам. Соответственно, они должны работать только у нас. То есть, если они у нас по каким-то причинам не работают, мы должны уведомить, опять же, миграционную службу. Спярша дзяржава накіроўвае замежнікаў на экзамен расійскай мовы. Пасля бюрократычнай бітвы за працаўладкавання сілавікі сістэматычна ладзяць праверкі дакументаў у інтэрнатах. Надо паспорт ваш. Паспорт, да. Заходзяць без пытання і прапагандысты. Хочаш, не хочаш, даводзіцца размаўляць. Аўтарка сюжэту, які цяпер у кадры, констатуе. Иностранцы, которые приехали к нам работать под постоянным контролем. Спецыялісты з тых жа краінаў паступова адкрываюць для сябе больш прававы рынак еўразвязу. Беларусь прайграе і ў заробках, і як краіна-суагрэсар у расійскай вайне. Яны ведаюць, што гэта можа і закрануць іх, таму што былі выпадкі, напрыклад, у Расіі, калі
калі вось гэтых працоўных мігрантаў заставлялі ісці на фронт, асабліва тых, хто так гэта спакусіўся на хуткае атрыманне расійскага грамадзянства. Беларусь хоча дазволіць замежным грамадзянам заключаць кантракты на вайсковую службу. Адначасова звузіла магчымасць зарабляць гандлярам з часовым статусам знаходжання. Яшчэ адна прычына мацней прывязацца да беларускай дзяржавы праз від на жыхарства. Юлія Цяльпук, Белсат. Золатавалютныя рэзервы Беларусі скарачаюцца ўжо некалькі месяцаў запар. Віною аналітыкі называюць зніжэнне сусветных цэнаў на каштоўны метал. Аднак гэта толькі адна з прычынаў. Паводле Нацбанку высокая ліквідных актываў паменяла праз выплаты паводле вонкавых абавязанняў ураду Беларусі. Агулам станам на 1 чэрвеня золатавалютныя рэзервы Беларусі складалі 15 мільярдаў долараў і скараціліся амаль на 230 мільёнаў у параўнанні з папярэднім месяцам. Палову гэтыя сумы складае зніжэнне кошту золата праз скарачэнне попыту на яго ў краінах паўднёва-ўсходняй Азіі. Другую палову, амаль 114 мільёнаў, выдаткаваў урад. Гэтымі запасамі аплацілі вонкавыя пазыкі. Нягледзячы на гэта, цяперашнія рэзервы пакрываюць 3,3 месяцы імпарту тавараў і паслуг, што перавышае міжнародны стандарт дастатковасці 3 месяцы. А эксперты бачаць перспектывы росту коштаў золата. У Беларусі прыпынілі рэалізацыю і вытворчасць прадукцыі кампаніі «Біямал Прам». Такая пастанова прынятая пасля расследавання выпадку масавага атручэння дзяцей у Менскай вобласці, паведамляе прэсавая служба Міністэрства аховы здароўя. Пасля правядзення лабараторных даследаванняў спецыялісты прыйшлі да высновы, што верагодным фактарам інфекцыі стаўся кісламалочны прадукт біфідзін. Дзеці з сімптомамі кішачнай інфекцыі пачалі паступаць у больніцы рэгіёну яшчэ 2 чэрвеня. Агулам пацярпелі каля 30 асобаў. Доўгі час улады не называлі канкрэтны прадукт, які мог стацца крыніцаю заражэння. У выніку экспертыза паказала, што біфідзін не адпавядаў патрабаванням мікрабіялагічнай бяспекі. Цяпер спецыялісты дзяржаўнага санітарнага нагляду праводзяць маштабнае правяранне ўмоваў вытворчасці прадпрыемства. У Віцебску моцныя дажджы падмылі грунт жылога шматпавярховага дому. Жыхары вымушана пакідаюць свае кватэры, прынамсі на сотні. Іх адсяляюць на час аднаўленчых працаў. Перажыць стрэс дапамагаюць спецыялісты псіхалагічнай службы Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Разбуральныя залевы ў Беларусі пануюць ужо тыдзень. Сіноптыкі і ратавальнікі папярэджваюць, прырода не думае супакойвацца. Ужо назаўтра абвешчанае чарговае штармавое папярэджанне. Да разгулу непагадзі ў краіне прыглядаўся Валера Руселік. Штодня, пачынаючы з 2 чэрвеня, і Белгідрамет, і Міністэрства надзвычайных сітуацыяў папярэджваюць беларусаў пра навальніцы, залевы і шквалісты вецер з парывамі нават да 20 метраў за секунду. І заклікаюць захоўваць пільнасць, у прыватнасці не набліжацца да дрэваў і лініяў электраперадачы, якія могуць не вытрымаць напору стыхіі. І калі вынікі разгулу непагадзі сёння падсумоўваць яшчэ заўчасна, то напярэдадні ратавальнікі прыбіралі паваленыя дрэвы і на Гомельшчыне, і на Меншчыне, і на Віцебшчыне, а, да прыкладу, ў Салігорску і Слуцку, дзе, як і ў шмат якіх іншых рэгіёнах, за 12 гадзінаў выпала больш за палову месячнай нормы ападкаў, працаўнікі МНС дапамагалі адпампоўваць ваду з падтопленых падворкаў. У Віцебску ж каля аднаго з дамоў па вуліцы Шрадера вядуцца працы ва ўмацаванні грунту. Тут зранку правалілася падмытая дажджамі зямля на месцы пракладвання каналізацыйнай трубы. На шчасце, абышлося без ахвяраў, не пацярпеў і падмурак будынку. Прынятая пастанова на час працаў меркавана на сотні жыхароў дому адсяліць. Паказальна, што інцыдэнту можна было б пазбегнуць, калі б чыноўнікі прыслухаліся да папярэджанняў ад аднаго з мясцовых жыхароў. Яшчэ ў сакавіку мужчына выклаў у тыктоку ролик, у якім паказваў затоплены катлаван и просадку грунту на месте реконструкции коллектору. Вот это вот размытие, дальнейшее размытие, если будет происходить вот это вот провала этого тоннеля, может привести к тому, что возникнут проблемы и, соответственно, у стоящего здесь вот пятиэтажного жилого дома.
То есть может сложиться и аварийная ситуация, и как бы может образоваться промоина серьезная, которая усугубит явление эрозии. Пры гэтым сіноптыкі папярэджваюць, што стыхія, прынамсі найбліжэйшыя дні, не збіраецца супакойвацца. А таму апакаліптычных відэа, як да прыкладу з Гомлю, які літаральна пайшоў пад ваду, будзе яшчэ больш. Магазин хит. Магазин не пахнет. Дождь. То, что мы наблюдаем в настоящее время и наблюдали уже несколько лет раньше, то, что вихри, смерчи и тропические ливни, которые мы видим, это все происходит из-за изменения климата. А здесь важно сказать, что количество среднее дождя в Беларуси на самом деле больше не стало, но меняется их характер осадков. То есть они стали короче по времени и намного интенсивнее. Прасвет, аднак, ёсць. Сіноптыкі абяцаюць, што ўжо ў другой палове гэтага тыдня надвор'е ў краіне пачне вызначаць вобласць высокага атмасфернага ціску. То бок надвор'е палепшыцца, а неба праясніцца. Невялікія навальніцы ў чацвер пройдуць толькі на Віцебшчыне. Валер Руселік, Белсат. Візавы цэнтр Польшчы ўвёў новую сістэму падачы дакументаў на візу. Верыфікаваны ліст чакання. Заяўнік не павінен лавіць вольнае месца для запісу на падачу дакументаў, а мусіць прайсці верыфікацыю і запісацца ў ліст чакання слотаў. Для атрымання польскай візы цяпер, як і раней, трэба стварыць ці актывізаваць акаунт на платформе VFS Global. Пасля паспяховай верыфікацыі заяўнік атрымае на электронную пошту пацверджанне з рэгістрацыйным нумарам. А калі з'явяцца даступныя слоты для запісу, ён атрымае апавяшчэнне і цягам 48 гадзінаў зможа зарэзерваваць слот. Калі заяўнік не ўкладаецца ў гэты тэрмін, заява выдаляецца са спісу чакання. Знішчальнік НАТО збіў беспілотнік, што ўвайшоў у паветраную прастору Латвіі з тэрыторыі Расіі. Інцыдэнт адбыўся паміж 9 і 10 раніцы. Жыхары ўсходніх рэгіёнаў краіны атрымалі папярэджанне аб паветранай пагрозе, іх заклікалі схавацца ва ўкрыццях. Паводле латвійскага міністра абароны Райвіса Мэлнеса канчатковую пастанову аб збіцці дрона прыняло менавіцтва кіраўніцтва НАТО. Латвійскія вайскоўцы заявілі, што дрон трапіў у краіну, цытата, у выніку расійскай электрамагнітнай вайны. Болей міжнародных навінаў у нашым аглядзе. 155 расійскіх шахедаў і гербераў атакавалі Сумскую, Харкаўскую і Адэскую вобласці Украіны ўначы і зранку. Большасць збілі, але зафіксавалі 20 траплянняў. Загінула 78-гадовая жанчына. Як найменей 5 чалавек шпіталізавалі. Пашкоджаныя жылыя дамы, а таксама аўтобусны прыпынак ды іншыя аб'екты цывільнай інфраструктуры. Уначы ж расійскі дрон атакаваў ядравы аб'ект у Чарнобылі і заявіў украінскі энергаатам. У выніку гарэў будынак на тэрыторыі сховішча адпрацаванага ядравага паліва, але ядравых адкідаў там не захоўвалі, таму выцеку радыяцыі не адбылося. Збройныя ж сілы Украіны нанеслі удар па нафтабазе Грушавая ў Новарасійску, што на ўзбярэжжы Чорнага мора. Гэта адзін з найбуйнейшых нафтакомплексаў рэгіёну. За ноч мясцовыя жыхары налічылі каля 5 выбухаў. На месцы удару пачаўся пажар, да яго тушэння прыцягнулі 130 чалавек і 39 адзінак тэхнікі. Разам з тым прэзідэнт Зеленскі пацвердзіў візіт расійскага мільярдэра Романа Абрамовича ў Кіеў. Паводле прэзідэнта бізнэсовец хацеў зразумець, на што гатовы Кіеў у пытаннях перамоваў аб замірэнні. По сути, встреча с Абрамовичем – это начало реальных переговоров между Россией и Украиной о завершении войны. Я не могу сказать, что эти переговоры приведут к какому-то результату. Вполне возможно, что никакому результату не приведут на данном этапе. Но это действительно начало подобных переговоров. То есть ранее россияне просто занимались цирком и имитацией в интересах, показать, скажем так, что вот они поддерживают инициативы Трампа. Сейчас все выглядит несколько по-другому.
Чарговая спроба абазначыць чырвоныя лініі для Расіі адбылася з удзелам замежных палітыкаў. У Лондоне надоечы завяршылася сустрэча лідараў Вялікай Брытаніі, Францыі, Нямецчыны і Украіны. У выніковай супольнай заяве бакі сфармулявалі 5 умоваў для дасягнення трывалага міру. Першая умова неадкладна і цалкам спыніць баявыя дзеянні. Другая – зрабіць цяперашнюю лінію судакранання адпраўным пунктам для перамоваў. Трэцяя – надзейныя гарантыі бяспекі для Украіны. Чацвёртая – блакаванне расійскіх актываў да спынення вайны і кампенсацыі шкоды ўкраіне. Пятая, у любой дамове мусяць быць абароненыя інтарэсы еўрапейскай бяспекі. З вынікам 49,81% на парламенцкіх выбарах у Арменіі перамагла партыя дзейнага прэм'ера Нікола Пашыняна. Гэта дае яе дэпутатам 60% месцаў у нацыянальным сходзе. Перамагла партыя «Грамадзянская дамова», і партыя «Грамадзянская дамова» самастойна сфармуе ўрад. Апазіцыйны альянс «Моцная Арменія», якім кіруе расійскі бізнесовец армянскага паходжання, набраў каля 23% галасоў. На трэцім месцы блок Арменіі на чале з былым прэзідэнтам краіны. Ён атрымаў амаль 10%. Абодва альянсы ўважаюцца прарасійскімі. Паводле выбарчай камісіі яўка склала 59%. Шэраг аналітыкаў лічыць гэтыя выбары вызначальнымі ў пытанні, ці працягне краіны збліжэння з Захадам. Іран і Ізраіль абменьваюцца ракетнымі і авіаударамі. Гэта першае істотнае абвастрэнне канфлікту на Блізкім Усходзе з моманту абвешчанага ў красавіку перамір'я. Уначы і раніцаю Іран запусціў ракеты па паўночных, цэнтральных і паўднёвых раёнах Ізраілю. Сірэны гучалі ў Іерусаліме і Тель-Авіве. Пра пацярпелых не паведамляюць. Улады Ірану называюць свае атакі адказам на ізраільскія ўдары па пазіцыях праіранскай Хізбулы ў Бейруце. Ізраіль у сваю чаргу здзейсніў авіяналёты на вайсковыя аб'екты ў цэнтральных і заходніх раёнах Ірану. Напярэдадні прэзідэнт ЗША Дональд Трамп заклікаў прэм'ер-міністра Ізраілю Беньяміна Нетаньягу устрымацца ад атакаў на Іран. Пазней ён паўтарыў сваё патрабаванне, гэтым разам прызваўшы спыніць страляніну абодва бакі. Марэсы свой Белсат. У аб'ектыве на гэтым уся інфармацыя. Больш навінаў знойдзеце на старонцы Белсат і ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Віталём Бабіным. Вітаю, спадарства. Ці наважацца ўлады ўвесці 12-гадзінны працоўны дзень? Ці гэтыя мары застануцца толькі марамі чыноўнікаў? Празважаем пра гэта сёння ў нашым эфіры разам з эканамісткаю Алісай Рыжычэнкай. Запрашаем. Студыя Белсат, праз імгненне. Запрашаем. Гэта студыя Белсат, Анастасія Русецкая, Віталь Бабін. І на пачатку традыцыйна нашае апытанне. Сёння на апытанне нас натхніла кіраўніца прадпрыемства «Камволь», якая, у прыклад, беларускім працаўнікам прывяла працаўнікоў з Індыі, якія працуюць 12 гадзінаў. У сувязі з гэтым мы ў вас і пытаемся, ці гатовыя вы працаваць па 12 гадзінаў на дзень. І варыянты адказаў: не, норма працы 8 гадзінаў, так, каб больш зарабіць. Я працую 12 гадзінаў, а часам і болей. І варыянт чацвёрты: не задумаўся. Калі ласка, галасуйце, калі маеце іншыя варыянты, можете пісаць іх у каментарах. Ну а мы адразу пераходзім да першай тэмы нашай сённяшняй студыі Белсат. У Мінск дзеля афіцыйных перамоваў на вышэйшым узроўні прыбылі дэлегацыі Кітаю і Ганы. І з першымі, і з другімі Лукашенко збіраецца ўзмацняць гандлёва-эканамічныя сувязі. Приветствую вас, Вы домой не торопитесь, побудьте больше у нас. Паводле Лукашэнкі, у апошняе дзесяцігоддзе назіраецца бурны рост эканамічных адносінаў паміж Беларусцю і Кітаем. Пры гэтым і ў палітычнай сферы, са словаў Лукашэнкі, супольныя справы выглядаюць бліскуча. Словом, господин Хаджин, вы на нас можете рассчитывать как на самых надежных друзей и сторонников.
У адказ намеснік старшыні КНР Хан Чжэн назваў дачыненне Кітаю з Беларуссю усебаковым стратэгічным партнёрствам. Праз невялікі перапынак Александр Лукашенко працягнуў перамоўны марафон з дэлегацыяй Ганы, якая прыбыла ў Беларусь на чале з прэзідэнтам краінам Джонам Драмани Махамай. Тут галоўная тэма размовы – сельская гаспадарка. Мы будем заинтересованы, если вы на территории Беларуси будете строить свои предприятия, совместные предприятия с белорусами, ну, например, по переработке какао-бобов и экспорте этой продукции, прежде всего, на европейский или евразиатский континент. Па выніках перамоваў Беларусь і Гана падпісалі шэраг дамоваў. Акрамя сельскай гаспадаркі яны датычаць гандлёвай эканамічнай супрацы, а таксама дыпламатычных і службовых пашпартоў. З намі на сувязі палітычны аналітык Ігор Тышкевіч. Спадар Ігор, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечар. Вечар добрый. На ваш погляд, наколькі сёння наша супраца з Кітаем выглядае досыць глыбока, бо ведаем, што былі праблемы ў нейкі час, і Александр Лукашенко адмыслова нават выпусціў дырэктыву нумар 9. У тым ліку ён казаў чыноўнікам, што трэба гэтую супрацу паглыбляць, больш развіваць. Што можна сказаць на сёння? Адносіны Беларусі і Китая, асабліва апошнія год 7, яны ідуць, калі можна так сказаць, па сінусоідзе. От зараз мы на пачатку новага росту сінусоіда. Калі коротка. А што менавіта расце? Бо бачым, што ёсць і праблемы. Яшчэ раз, што такое сінусоіда? Ёсць некае бачанне патэнцыйных выгад узмацнення, ёсць нейкія новыя дамоўленасці. Адпаведна, открываецца кітайскі рынок, у Беларусь прыходзіць альбо кітайскі тавар, альбо кітайскія грошы. Адбываюцца негатыўныя працэсы, змяншаецца аб'ём сумеснага гандлю, менш інтэнсіўнымі становяцца палітычныя адносіны. Зараз, яшчэ раз, мы маем заканчэнне этапу спаду, якое шмат у чым звязана якраз такі з паводзінамі афіцыйнага Менску, і, у прынцыпе, падрыхтоўку да, яшчэ раз, узыходзячага сегмента сінусоіды, таму што Кітай разлічвае, што у тым ліку эканоміка Беларусі будзе больш адкрытая, можна, прынамсі, часткова вяртацца да старой канцэпцыі, калі Рэспубліка Беларусь разглядалі як адзін з вузлоў у эканоміка-палітычным праекце «Поезд на шлях». А па якім прызнакам менавіта Кітай бачыць, што ў Беларусі зараз ёсць такія перспектывы? Давайте так, гэта пытанне да кітайскіх дыпламатаў, па якіх прызнаках. Каб я быў супрацоўнікам кітайскай МЗС, я б казаў, але окей, калі вы хочаце прызнакі, момант зніжэння актыўнасці. Вот Белсат – гэта частка польскага дзяржаўнага тэлебачання. Давайте глядзім проста польскі трэк. Першы, 24 год, спроба скончыць міграцыйны крызіс падчас візіта Дуды ў Пекін. Часткова она была паспяхова пасля ратыфікацыі дамоўленасці пра сумеснае вызнанне віз. 25 год пачаўся зноў зрост. Окей, гэта негатыў. На пэўным этапе улетку 25 года та ж сама Польша падымае стаўкі, негатыў сканчваецца. Менавіта міграцыйны крызіс дэ-факта завершаны. Наступнае пытанне з'яўляецца пэўны перамоўны трэк, хай не такі публічны між Польшай і Беларусю, які заканчваецца адкрыццём новых памежных пераходаў, якія доўгі час былі закрытыя, абменам Анджэя Пачобута. На тэрыторыі самой Польшы актыўна абмяркоўваецца тэма, што давайте будзем працаваць з Беларусю, прынамсі ў пытаннях эканомікі. Тая ж самая Польша падчас візіта Ван І падпісваем, дапусцім, вельмі цікавую дамову пра супрацу ведомства, які адказнае за экспартны кантроль. На хвілінку, за экспартны кантроль, гэта кантроль за экспартам тавараў вайсковага і падвойнага прызначэння. Адпаведна, Польша хоча стаць хабам, у тым ліку для кітайскіх тавараў падвойнага прызначэння, іначай бы яна не падпісвала такую дамову. Окей, калі гаворка ідзе пра Польшу, пытанне пра сухапутны карыдор, да той ж сам Польша, пытанне да Беларусі. На гэтым этапе наступнае. Перад прыездам кітайцаў Лукашенко ў горадні шмат казаў пра жаданне супрацоўнічаць з суседзямі і нават дапамагаць. І тым ліку
ягоная фраза пра фарш. Калі ласка, таксама сігнал. Наступнае пытанне гэта тое, што Рэспубліка Беларусь у Радзе міру Трампа ёсць амерыканскі трэк і ёсць верагоднасць заканчэння расійска-украінскай вайны па амерыканскаму трэку. У такім выпадку Беларусь рызыкуе, так не рызыкуе, разлічвае, назовем так, Лукашенко, сысці ад адказа за 22 год і вярнуцца на украінскі рынок не як суагрэсар, а як паўнавартасны ўдзельнік Рады міру Трампа. Потому что у так званых 28 пунктах, які абмяркоўваюцца з восені, які ператварыліся ў 20, ёсць пункт пра аднаўленне пад кіраўніцтвам ЗША, ёсць пункт, раней быў 27, зараз, калі не памыляюсь, 19, пра тое, што ўсім гэтым будзе апекавацца Рада Трампа. Ну, окей, калі Кітай партнер Рэспублікі Беларусь, і Беларусь вяртаецца на украінскі рынок, можна зайсці на рэгіянальны рынок таксама і з гэтага, скажем так, па гэтай траекторыі. Наступнае пытанне, калі не атрымаецца мірная дамова паводле амерыканскага трэку, трэк хутчэй будзе перафарматаваны, дзе у якасці пасярэдніка будуць Злучаныя Штаты Амерыкі, шэраг еўрапейскіх краін і Кітай, дзе таксама будзе гаворка пра аднаўленне і таксама пытанне Беларусі як вузла. Ну, я спадзяюся, што, калі коратка, я дастаткова сказаў. Менавіта яшчэ одно удакладненне. Намеснік старшыні КНР кажа пра гатовасць умацоўваць супрацу з Беларусю, так? І кажа пра гатовасць садзейнічаць з боку Кітаю зручным перавозкам па маршрутах чыгуначных зносін Кітай-Еўропа, каб стварыць спрыяльныя ўмовы для устойлівага развіцця двухбаковага гандлю. Наколькі рэалістычныя зручныя перавозкі? У які час? Бліжэйшы, ці магчыма? Ну, калі мы гаворым пра чыгуначныя перавозкі зручныя, то давайте так, Беларусь у некалькі этапаў праводзіла мадэрнізацыю сваіх памежных пераходаў чыгуначных на мяжы з Польшай. Польша рабіла тое ж самае. Таму, калі параўноўваць умоўна 19 і 26 год, яны больш зручныя, чым былі ў 19 годзе. Калі гаварыць пра стварэнне хабу для тавараў, ну, паглядзім, ці будуць інвестыцыі ў развіццё чыгуначнай інфраструктуры ў Беларусі. Вы хацелі штось запытацца? Так, я хацела ўдакладніць, ці тут гаворка ідзе толькі пра тэхнічныя зручнасці. Ну, яшчэ раз, зручнасць – гэта кошт, хуткасць, адсутнасць праблемаў. Адсутнасць праблемы мы зараз маем, ну, па-першае, праблемы датычна кітайскага транзіту, яшчэ раз датычна транзіту, яны былі толькі адзін раз, калі Польша перакрывала транзіт. Давайте будем рэалістамі. Таму што транзітныя потокі не перакрываюцца. Быў толькі адзін раз, калі Польша гэта зрабіла, і то ненадоўга. За расійска-украінскай вайны іх аб'ём так пэўнай мерай знізіўся. Гэта таксама факт. Ці можа у выпадку замарозкі вайны узнавіцца? Так, можа. Гэта таксама факт. Ці можа гэты аб'ём узнавіцца ў выпадку, калі будуць развівацца дадатковыя транспартныя калідоры, якія будуць уключаць Украіну, гэта, допустим, India Middle East Europe Economic Corridor, гэта турэцкі Iraq Development Road, гэта так званая перамычка паміж той, што Кітай называе сярэдзінным маршрутам і паўночным праз Беларусь, сярэдзіна ідзе праз Турэччыну. Ну, у выпадку, калі гэта будзе, таксама гэта, скажем так, месца Беларусі як транзіцёра, ну, шматкроць узрастае. Спадар Ігор, яшчэ хацелі пагаварыць пра шматвектарнасць Беларусі. Ужо некалькі гадоў актыўна Александр Лукашенко развівае супрацу з афрыканскімі краінамі. І вось прыехаў да нас прэзідэнт Ганы, які аж на 4 дні гасцяваў, глядзеў там розныя славутасці беларускія. Яго Лукашенко пачаставаў цукеркамі пад назвай прэзідэнт. І кажуць пра тое, што ёсць такая магчымасць, прынамсі, Лукашенко дапускае, што а чаму б не пабудаваць у Беларусі
сумесныя прадпрыемствы разам з Ганай па пераапрацоўкі какава-бабоў. На ваш погляд, ці ўвогуле магчымыя такія праекты, наколькі яны могуць быць цікавымі для Беларусі і у тым ліку, канешне, самой Гане, ці ім будзе цікава закупаць нашу сельскагаспадарчую тэхніку, бо на прыкладах такіх же афрыканскіх краінах, як Зімбабве, ёсць гэта нейкі экспарт, так, але ён мізерный фактично. Давайте начнем просто с выхода на африканские рынки. Выход на новый рынок, там, где тебе не было николи, это справа не одного года. И выход на новый рынок, он вымагае на пачатку капіталаўкладання от тебе. Нават згледзіш, што табе патрэбны спецыялісты па гэтым рэгіёне, якіх скажем так, ты не зробіш як кубачак кавы ў кавярні недалёк ад вашага офіса. Гэты спецыяліст мае мець пэўную адукацыю, мае атрымаць пэўны досвед, які ператворыць у пэўныя кампетэнцыі. Гэта некалькі год. Наступнае пытанне, таксама варта быць рэалістамі, што Афрыка гэта вялікі кантынент і у розных рэгіёнах ёсць розныя, назовем так, палітычныя традыцыі. Дзесьці гэта гаворка ідзе пра просто так званы белы гандаль, дзесьці трэба мець сувязі ў мясцовых элітах. Сувязі ў мясцовых элітах таксама не зарабляюцца за адзін дзень. Зрэшты, на пэўным этапе ты пачынаеш пастаўляць, калі гаворка ідзе пра досыць складаную тэхніку, сваю тэхніку, але скачок у набыцці ён адбываецца праз пэўны час, калі да гэтай тэхнікі на пачатку ты ўкладаеш, ствараючы базу для абслугоўвання, а пасля калі яна паказвае сваю эфектыўнасць. Таму тое, што на Афрыку пачалі працаваць у 21-м так досыць актыўна годзе, пра гэта пачалі казаць, што вельмі актыўна працуем. У 23-м нармальныя вынікі з пункту гледжання тавараабароту хаця б там у пару дзесяткаў мільярдаў, гэта годзікаў 6-7. Таму до 30-го тэоретычна можна выйсці. Да гэтага часу можна будзе заўсёды смела казаць, што так нічога не атрымліваецца. Гэта ў любой краіне. За выняткам аднаго, за выключэннем, калі ты экспартуеш, фактычна руды або толькі сыравіну. Тады лёгка. Цяпер з пункту гледжання Ганы, стварэнне нейкіх сумесных прадпрыемстваў, гэта спроба выцягнуць. Тут не магу сказаць. З аднаго боку, те ж самы какао-бабы на фоне праблемаў гэтага рынку сусветных апошніх 2 год, так это патэнцыйна можа быць, скажем так, выгадным прадпрыемствам. Іншая справа, лагістыка. Гэта таксама шмат у чым залежыць ад палітычнай сітуацыі навокал. Таму што я хочу нагадаць, што Рэспубліка Беларусь выхаду на мора не мае. І, адпаведна, каб потокі пэўнай сыравіны былі рэгулярныя, бесперабойныя і у добры кошт, табе патрэбна залучэнне яшчэ аднаго ці некалькіх партнераў, які маюць выхады на море, хаця б як транзіцёраў. І гэта ў такім выпадку шмат у чым залежыць, натуральна, ад таго, ці выйдзе, ці не выйдзе Беларусь з ізаляцыі на заходнім накірунку, альбо ад таго, ці будзе ці не будзе замарожана вайна ў Украіне на працягу бліжэйшых 8-9 месяцаў. Яшчэ адзін накірунак, які агучыў Лукашенка, ён прапанаваў прэзідэнту Ганы супрацу ў падрыхтоўцы вайскоўцаў. Як вы ацэньваеце тут магчымасці Беларусі? Гэта я б не сказаў, што гэта, скажем так, менавіта эканамічная гаворка пра нейкі эканамічны эфект, таму што гэта не такія вялікія грошы, як падаецца на першы погляд. Але гэта элемент мяккой сілы, таму што калі на твоей тэрыторыі навучаюцца, тут пытанне не толькі вайскоўцаў, калі гэта гаворка ідзе там і пра медыкаў, і пра інжынераў і так далей, калі людзі на твоей тэрыторыі атрымуюць дыпломы, то ты наўзамен атрымліваеш штосьці кшталту такіх кропак уваходу у пэўную дзяржаву праз зноў-такі 10-15 год, таму што малады спецыяліст пасля заканчэння ён мусіць зрабіць нейкую кар'еру дома. Калі
да гэтага падыходзіць сістэмна, так это можа быць праца на перспектыву. Вайскоўцы гэта просто адно з найбольш хуткіх, таму што у значнай частцы афрыканскіх краінаў касты назваць нельга, але сацыяльная група, звязаная з войскам альбо сіловымі структурамі, яна, ў прынцыпе, традыцыйна уплывовая ў дзяржаве, у тым ліку і ў бізнесе. І спроба падцягнуць вайскоўцаў, гаворка не толькі пра шараговы склад, шарагоўцы будуць прыязджаць з нейкімі афіцэрамі, тэоретычна гэта можа быць адным з варыянтаў, скажем так, спробы замацавацца на пэўным палітычным рынку. Наколькі паспяхова сказаць пакуль не магу, гэта зноў-такі пытанне комплекснасці і сістэмнасці. І тут важна таксама адзначыць, што раней на гэтай нішы дамінавала Расійская Федэрацыя, гэта была частка яе мягкой сілы. І тут пытанне, як будзе адыгрываць, якую роль будзе адыгрываць Беларусь, таму што она можа адыгрываць роль самастойную, калі ў Расіі менш рэсурсаў, яна выходзіць, альбо калі Расія становіцца таксічнай, краіны шукаюць кагосьці, хто умоўна на той же самай альбо падобнай тэхніцы можа праводзіць навучанне, але менш таксічнага, гэта раз. Другі варыянт – гэта то, што Расія сама просіць, што называецца, падставіць плечо, гэта менш выгадна Беларусі, гэта два. Трэці – гэта калі Беларусь будзе балансаваць, не быць самастойным гульцом, балансаваць на змене знешніх уплываў. Умоўна кажучы, зноў-такі Расія губляе, там Кітай, ЗША, хтосьці яшчэ спрабуюць у гэтай краіне альбо размыць знешні ўплыў, альбо збалансаваць. І тады Беларусь як інструмент, гэта можа быць у такім выпадку гульня, назовем так, на два інтарэсы, непасрэдна твой і твайго партнера. Але ў прынцыпе ўжо такі вопыты ў Беларусі ёсць, да прыкладу, лівійскі спецназ таксама праходзіў падрыхтоўку ў Беларусі. Лівія, прычым гэта частка Хафтара, а не, скажем так, урада в Тріполі. Часткова Алжир, былі спецыялісты з Судана, з паўднёвага Судана, дарэчы, не было. Былі спецыялісты з Нігера, але іх вельмі мала. Былі спецыялісты з Анголы, але з Анголы гэта была як частка расійскага трэку. Былі спецыялісты, натуральна, з Зімбабве і Мазамбіку. Гана, калі атрымаецца гэта паставіць, скажем так, на устойлівыя рэйкі, гэта можа спрацаваць яшчэ раз, але не адразу, праз пару год. Дзякуй вялікі, спадар Ігор, за гэты аналіз і за гэтую размову. Ігор Тышкевіч, палітычны аналітык, быў з намі на відэасувязі. Наступная тэма. Беларусы працуюць горш, чым індыйцы ці эфіопы. Гэткім меркаваннем падзялілася генеральная дырэктарка Камвою Тацяна Лугіна. Маўляў, беларусы працуюць не так аддана, як іншыя. Давайте паглядзім невялічкі сюжэт, а пазней паразмаўляем з Алісай Іржычэнкай. Такую выснову чыноўніца зрабіла пасля размоваў з індыйскімі партнёрамі, якія пастаўляюць на Камвой шарсцяную пражу. Лугіна папрасіла іх на год-два некалькі прадзільнікаў, каб вывучыць іхныя кампетэнцыі. Індыйскі партнёр адхіліў такую прапанову. На что он мне сказал: я с удовольствием вам бы дал, но, говорит, я не могу дать, потому что вы работаете по 8 часов, у нас работают по 12. У вас работают все медленно, и я не хочу, чтобы мои люди замедлили темп. Гэткая ситуация, паводле словаў Лугиной, примусила ее задуматься. Когда мы приходим на работу, мы сначала попьем чай, расскажем соседке, как мы заквасили капусту, а на работе как минимум хотя бы 8 часов надо работать. И я всем говорю, работаем мы много иногда не потому, что руководители заставляют, там надо остаться в субботу выйти, потому что мы просто даже 8 часов иногда не отрабатываем. Интенсивно, напряженно, сосредоточенно, внимательно. Менавіта таму на Камволі, паводле прызнання чыноўніцы, разам з беларусамі працуюць яшчэ і эфіопы, якія, цытата, за прымальны ўзровень аплаты выконваюць усю працу і нават просяць яшчэ больш працы. Беларусам жа, са словаў Лугіной, варта дзякаваць сацыяльна арыентаванай дзяржаве. Як і абяцалі, Аліса Рыжычэнка, прадстаўніца ў эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінету, з намі на відэасувязі. Добрый вечар, дзякуй вялікі, што знайшлі час далучыцца да нас. Добрый вечар. Добрый вечар. Аліса, як вы думаеце, гэтае меркаванне прыватнае ці яно ўвогуле адлюстроўвае нейкі погляд уладаў Беларусі на тое, колькі павінныя беларусы працаваць?
Ну, гэта можа прыватны быць погляд ці погляд уладу, але насамрэч тут галоўнае не тое, што яны гавораць, галоўнае тое, што яны перакладаюць праблему і тую мадэль, якую яны асабіста распрацавалі для эканомікі, для камволя, для іншых прадпрыемстваў. І гэтыя мадэлі не працуюць. І яны спрабуюць вось гэтыя непрацоўныя мадэлі віну за то, што яны распрацавалі, перанесці на работнікаў. Таму што калі мы паглядзім на статыстыку ва ўсім свеце, прадукцыйнасць гэта не пра тое, колькі гадзін працуе работнік. Гэта пра тое, колькі за гадзіну ён можа вырабляць, наколькі ён эфектыўны. І калі мы гаворым пра той же камволь, напрыклад, там на сённяшні дзень вось за апошнія гады больш за 110 мільёнаў даляраў было ўкладзена ў мадэрнізацыю. Куды дзелись гэтыя грошы? То бок мадэрнізавалі гэтае прадпрыемства такім чынам, што гэта зараз не працуе. І тут зараз пытанне, гэта ж не работнікі мадэрнізацыяй займались, ці распрацоўкай праекта мадэрнізацыі. Гэтым займались чыноўнікі, якія наймалі людзей, спецыялізаваных, якія распрацоўвалі гэты праект мадэрнізацыі. То бок яны не ўлічвалі не рынкі збыту, не канкурэнтаў і гэтак далей. Што яны будуць вырабляць? Ці будзе побыт на гэтую вытворчасць? То бок тут пытанне не ў тым, колькі павінны працаваць работнікі, а наадварот у тым, якія умовы складаюцца і куды укладаюцца грошы. Больш за тое, на камволе зараз больш за 240 мільёнаў беларускіх рублёў гэта доўг. Гэта больш за 5 гадавых выручак прадпрыемства. Пры этом 50 толькі адсоткаў усіх там станкоў працуе. Так вось, у гэтых умовах, колькі б не працавалі работнікі, усё роўна вырабляцца, калі будзе нешта больш, яно будзе вырабляцца на склад. А навошта гэта? Ну і тут іншае пытанне, колькі зарабляе работнік на камволе. Калі мы паглядзім на вакансіі, якія ёсць і распаўсюджваюцца ў інтэрнэце ад камволя, гэта заробкі каля 1400-1600 рублёў беларускіх да выключэння падатку. Гэта ў 2 разы менш, не ў два разы, прабачце, а менш за палову мінскай сярэдняй зарплаты. Хто будзе там працаваць? Як там будзе працаваць? Ну, толькі, мабыць, эфіёпы, якія працуюць 12 гадзін, але яны не працуюць эфектыўна, таму што няма тэхналогіі, няма рынку збыта, і таму тут пытанне не ў людзей, якія працуюць, а ў тых, хто кіруе гэтым прадпрыемствам. Але варта звярнуць таксама, што з аднаго боку Лугіна кажа пра 8 і 12 гадзін працы, а з іншага боку яна кажа пра інтэнсіўнасць працы. Маўляў, нават у 8 гадзінах, якія цяпер ёсць, прыходзяць папіць гарбаты замест таго, каб працаваць. То бок ізноў сыходзіць з таго, што вінаватыя працаўнікі, тыя, хто выконвае працу. Што да таго, колькі трэба працаваць, то я нагадаю, што Лукашенко ў красавіку казаў, што не трэба плакацца, это цытата, калі працуеце больш за 8 гадзінаў на сотні. Прыводзіў сябе ў прыклад і кажа, медыкі, гэта ён з медыкамі размаўляў, як прэзідэнт маюць працаваць па 10 гадзін, калі даводзіцца, то працаваць. І вось тут сапраўды час працы не першы раз мы чуем. Таму размову нашу Віталій пачаў з таго, што ці можа это быць все ж таки тым выйсцем з эканамічнай сітуацыі, які ўлады бачаць, павялічыць колькасць працоўных гадзін. І тады штосьці атрымаецца. Не, насамрэч, я ўжо адказала на гэтае пытанне. Калі будуць працуюць 8 гадзін і няма куды прадаваць гэтыя тавары, калі яны будуць працаваць 12 гадзін ці 15 гадзін у сотнях, ну і куды пойдуць гэтыя тавары. Зараз, калі мы паглядзім на прамысловасць, там больш за 80% складскіх запасаў, за 80% месячнай вытворчасці. Гэта больш за 12 мільярдаў. То бок,
тое, што вырабляе беларуская прамысловасць, зараз не прадаецца нідзе, ні на расійскім рынке, ні на іншых рынках. І калі мы гаворым тым больш пра камволь, які распрацаваў нейкую мадэрнізацыю і вырабляе тое, на што няма побыту, яны могуць працаваць хоць 20 гадзін. Але гэта не значыць, што камволь будзе зарабляць больш грошай. Таму што зараз па апошнім дадзеным там 36 станкоў яны закансерваваны, наўпрост. То бок, калі было б патрэбна, яны б працавалі і што-то выраблялось на гэтых станках. Але завод іх не проста так кансервуе, таму што тое, што производзіцца на гэтых станках, яно не патрэбна на рынке збыту. Вось у чым праблема. Таму тут пытанне не да беларусаў, гэта не вырашэнне праблем камволя. Каб беларусы працавалі 8 ці 12 гадзін, ці яны дрэнна працуюць у гэтых 8 гадзін. Тут пытанне, каму прадаваць і што прадаваць, што производзіць. Аліса, вось разам з тым, калі ўзяць за ідэю гэты 12-гадзінны працоўны дзень, а ёсць жа яшчэ хатняя праца, і жанчыны вельмі шмат выдаюць часу на гэта. Вось паводле звестак Белстата на хатнія справы і догляд дзяцей у Беларусі ў сярэднім сыходзяць 4 гадзіны 16 хвілін на дзень. І калі б дзяржава аплочвала гэтую працу, так, то выніковая сума лёгка магла б пераваліць за 3-4 тысячы рублёў, бо менавіта столькі сям'і давялося плаціць чужым людзям, якія б выконвалі гэтую працу. На ваш погляд, ці ёсць нейкі вопыт іншых, магчыма, краінаў, дзе б, у прынцыпе, Беларусь магла б даплачваць хатнім гаспадыням вось за гэтую працу, а не завальваць іх працай на фабрыках і заводах, як яны зараз прапануюць? Наконт прыклада іншых краінаў, тут лепш сказаць пра іншыя краіны, напрыклад, краіны еўразвязу, калі происходзіць развод паміж людзьмі, так, расторжэнне шлюбу, і, напрыклад, жанчына не працуе, яна якраз суд улічвае тое, колькі яна страчвае часу на вось гэтую хатнюю працу, каб мужчына плоціў ёй аліменты, не дзецям, а менавіта жанчыне на яе задзяржанне. Вось. І гэта вельмі цікавы прыклад, таму што насамрэч на жанчыну гэта ж ідзе гаворка не толькі пра тое, што гэта дастатковая праца для ўсіх, для мужчын і для жанчын, але калі мы паглядзім, колькі, і вось гэта ёсць афіцыйная статыстыка, хто траціць гэты час на гэтую хатнюю працу, гэта менавіта жанчыны. Яны выхоўваюць дзяцей, яны гатовяць ежу і гэтак далей, яны прыбіраюцца ў хаце, яны ходзяць у краму часцей за ўсё, і гэта укладаецца на плечы хрупкіх жанчын беларускіх. І ніхто за гэта не плаціць. Калі мы паглядзім на тыя вось сумы, якія агучваюцца, што гэта каля 3-4 тысяч рублёў, калі мы гаворым, напрыклад, таксама пра выхоўванне дзяцей. Але мы павінны памятаць таксама, што ў Беларусі вось гэты труд, акрамя таго, што выхоўваць дзяцей, як праца няні, ён лічыцца, скажем так, ён аплачваецца не так добра, як іншы труд. Калі мы, напрыклад, параўнаем гэты труд з як ён аплачваецца ў іншых краінах свету, асабіста ў краінах еўразвязу. Калі мы гаворым пра, напрыклад, тых, хто жыве з сям'ёй, працуе там як домработніца, яны атрымліваюць заробкі ад 2000 еўра ў месяц. І яны гатовяць ежу, яны там прыбіраюць хату і гэтак далей. Гэта зусім іншыя заробкі, гэта не тыя заробкі, якія ёсць у Беларусі сёння. І тут вельмі важна параўноўваць гэтыя заробкі, колькі яны каштуюць у еўразвязе, і насамрэч таму, што гэта вельмі цяжкая праца, і колькі яны каштуюць у Беларусі, тым больш, што жанчынам за гэта ніхто не плаціць. Сударня Аліса, да вас пытанне як да прадстаўніцы АПК ў эканоміцы, калі вы плануеце, разглядаеце, якім чынам можа выглядаць эканоміка Беларусі ў дэмакратычнай краіне, ці
магчыма ўвогуле, каб жанчыны мелі такую магчымасць працаваць не нароўні з мужчынамі альбо атрымліваць даплату, калі яны вядуць гаспадарку, маюць дзяцей, ці ўсё ж такі мае быць все пароўну, і жанчыны, і мужчыны маюць працаваць 8 гадзін, а абавязкі дзяліць таксама пароўну ў сям'і? Ведаеце, я выступаю за роўнасць і для мужчын, і для жанчын. Але іншае пытанне, што павінны быць таксама створаны і роўныя умовы. Таму што калі мы гаворым пра роўныя заробкі для жанчын, тады ёсць пытанне, а ці мае жанчына гэтую магчымасць атрымліваць гэтыя роўныя заробкі? Напрыклад, працаваць тых жа 8 часоў, 8 гадзін на дзень, калі ў яе ёсць маленькае дзіця. Ці ёсць дзіцячы садок для дзіцяці 6 месяцаў ці 8 месяцаў, і гэтак далей. Ці ёсць магчымасць пайсці у бальнічныя для жанчыны, калі балее дзіцё, і атрымліваць тыя ж грошы, як яна, напрыклад, бы працавала, а не менш. Тут пытанне больш пра роўныя умовы для ўсіх, каб жанчына таксама мела роўныя умовы працаваць столькі, сколькі працуе мужчына, і атрымліваць роўныя заробкі. Ну і, канешне, гэта таксама пытанне роўных ставак на адной і той же пасадзе для мужчын і жанчын, яны павінны быць роўнымі. Але гэта вельмі цяжка дасягнуць, таму што мы бачым прыклад і еўрапейскіх краін, тут няма закрываць вочы і гаворыць, што ва ўсіх краінах усё добра. Так, у еўрапейскіх краінах таксама ёсць гэтая нероўнасць, але там нероўнасць больш выкладаецца з-за таго, што жанчыны якраз не працуюць столькі гадзін, як і мужчыны. Аліса, дзякуй вам вялікі за гэтую размову, за гэты аналіз, за тое, што вылучылі час для нас. Аліса Рыжыченка, прадстаўніца ў эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінету, была з намі на відэасувязі. І пераходзім да нашай сталай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем разам з рэдакцыяй БГ Медыа. Распачынаем з кароткага, але вельмі красамоўнага роліку пра нястачу газонакасілак у гомельскіх камунальнікаў. Менавіта гэтым яны апраўдалі высокія хмызнякі ля дома ў мікрараёне Заходні. Але, гледзячы з каментароў пад відэа, аналагічная праблема назіраецца і ў іншых раёнах гораду. Смотрите, что ЖКХ творит. Это что такое? ЖКХ, вы что творите? Вы что вытворяете? Вы что, ранцы попутали? Не посыпав песком? Вельмі эмацыйная рэакцыя з Гомля. Разам з тым, ролікі ў тыктоку не самы эфектыўны спосаб развязаць праблему. Пра гэта заявілі ў бабруйскім гарвыканкаме. Начальніца ўпраўлення працы са зваротамі грамадзянаў Наталья Ламака прапанавала грамадзянам не здымаць відэа ў сацыяльныя сеткі, а звяртацца на тэлефоны гарачых лініяў. Так, буквально вчера в ТикТоке одна из жительниц нашего города разместила критический ролик. Ее беспокоило состояние ограждения одного из коммунальных предприятий города Бобруйска. Ранее я могу сказать, что гражданка в Бобруйский горисполком по данному вопросу не обращалась. Были приняты оперативно меры, выехали специалисты, определили фронт работ, которые необходимо выполнить, и работы были выполнены. Вместе с тем, собственно, те же самые работы могли бы быть выполнены, если бы гражданка обратилась в горисполком. Вось такое ёсць тлумачэнне. Разам з тым, заўсёды бачым, што ў чыноўнікаў вінаватыя перадусім самыя беларусы. І наступная гісторыя таксама пра гэта дакладна паказвае. На складанасці з запісам на экзамен у ДАІ скардзяцца жыхары Пінску, і паводле карыстальніцы сацыяльнай сеткі Трэц, ейная сям'я некалькі дзён запар спрабавала запісаць сына на экзамен праз электронную сістэму, але гэта не прывяло да нейкага выніку. Давялося ўставаць уначы і станавіцца ў чаргу ля будынку ДАІ, каб узяць запаветны талончык. Іншыя карыстальнікі Трэц з Пінску ў каментарах пад допісам пацвердзілі праблему з запісам на экзамен. Неўзабаве ДАІ выдала сваё бачанне сітуацыі. Создавать живые очереди в подразделениях госавтоинспекции бессмысленно. Экзаменуемый, не сдавший экзамен, допускается к повторному экзамену не ранее, чем через 10 дней. При этом практический экзамен проводится только по предварительной записи. В такой ситуации лучше сразу после неудачной попытки, не дожидая 10 дней, записаться на экзамен.
Позитивный эффект от внедрения электронной записи, к сожалению, нивелируется гражданами, которые сознательно создают искусственный ажиотаж. Действиям граждан, распространяющим недостоверную информацию о деятельности органов внутренних дел, будет дана принципиальная оценка. Ну і зноў бачым пагрозы, чаго ж яшчэ чакаць ад пінскай міліцыі, як заўжды, ў прынцыпе, ад такіх сістэмаў, як сілавыя ведомствы Беларусі. Гэтаксама, як і прапанова працаваць 12 гадзін. Што да нашай апытанкі, 74% тых, хто ўзяў удзел, прагаласавалі за тое, што не гатовы працаваць 12 гадзінаў, бо 8 гадзінаў гэта норма. І 16% тых, хто ўзяў удзел у галасаванні, кажуць, што яны і так працуюць 12, а часам і болей. Ну так, і болей того, калі ж мы кажам пра працу на 12 гадзін, ну то такая змена, в прынцыпе, яна шырока распаўсюджаная сярод такіх от буйных прадпрыемстваў, аднак тым не менш крышачку такое вяртанне ў 19 стагоддзе, калі людзям зноўку даводзіцца змагацца за свой працоўны час. На гэтым дзякуем вам за ўвагу. Эфір для вас правялі я, Віталь Бабін, і моя калега Анастасія Русецкая. Да хуткай сустрэчы. Пакуль.